Усім прывітанне для вас працуе Зміцер Лукашук і сёння мы абмяркуем з маім госцем, палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам тое, што адбывалася найперш відаць у Мінску, але і па ўсёй Беларусі 8 лістапада. А што ж 8 лістапада? Па інфармацыі праваабаронцаў, у гэты дзень у Беларусі было затрымана звыш 1200 чалавек. Прычым шмат людзей было збіта падчас затрымання і трапілі у лекарню. Сярод затрыманых апынуліся і вядомыя людзі. Да прыкладу, была затрыманая міс Беларусі 2008 і былая прэс-сакратарка Дынамо Брэст Вольга Хіжанкова, чэмпіён Беларусі па кікбоксінгу Іван Ганін, срэбны прызёр алімпійскіх гульняў 2008 года па дзесяціборац Андрэй Краўчанка. Таксама акцёр, больш вядомы як Маляваныч, які вёў доўгія гады калыханку, Александр Жданович. Вось такая сітуацыя ў Беларусі і такое адчуванне, што беларускія ўлады і так званыя сілавікі вярнуліся да сваёй тактыкі дзеянняў, якую абралі на пачатку жніўня, калі вельмі жорстка разганялі акцыі пратэсту. Вам так не падаецца, спадар Валеры? Так, безумоўна, калі ацэньваць сапраўды маштаб затрыманняў, тады 9-12 жніўня гаворка таксама ішла пра 1000 людзей затрыманых за адзін вечар. Ну вось цяпер мы атрымалі сапраўды 1200, і такі ж жорсткія спосабы затрыманняў. Ну, так, сапраўды, краіна вяртаецца ў змрочныя часы першых 3 дзён пасля выбараў. Гэта так. Як вы думаеце, чаму ўсё ж такі ўлада абрала менавіта такі шлях, я маю на ўвазе такі паказальна жорсткія разгоны? У чым прычына? Здаецца, яны абралі такую тактыку, што досыць жорстка разганялі, але без такой брутальнасці. І зараз такое вяртанне да тых жудасных дзён жнівеньскіх. Чаму? Я думаю, што ёсць некалькі прычынаў. Наперш, гэта нецярпенне. Глядзець, як кожны тыдзень, кожную нядзелю сталіца ператвараецца ў некае свята свабоды, свята свабоднага народа для кіроўнага рэжыма, гэта проста сітуацыя невыносная. Па-другое, здаецца, ўлада адчулі псіхалагічную стомленасць людзей, якія выходзяць на пратэст, і вырашылі выкарыстаць зручны момант, каб забіць усе гвазды, што называецца, па самую плешку. Па-трэцяе, пратэст у рэгіёнах амаль сціх, стаў мінімальным, і таму мясцовую міліцыю можна спакойна перакінуць у Менск. Таму мінулую нядзелю ў Менску было так шмат міліцыянтаў, супрацоўнікаў унутраных спраў. Па-чацвёртае, 3-месячнае супрацьстаянне – гэта барацьба на змор, на знясіленне праціўніка, хто першы не вытрымае напругі. Можна меркаваць, што сілы супрацоўнікаў Міністэрства ўнутраных спраў таксама на зыходзе. Таму трэба паспяшацца, каб адным махам, адным ударам пакончыць з пратэстамі і нарэшце спакойна выдыхнуць. Па-пятае, зноў жа трэба спяшацца, пакуль сітуацыя в эканоміке больш-менш спакойная, таму што прагнозы вельмі несуцяшальныя. Эканамісты прадбачаць, што далей будзе ўсё горш, тут і ковід, тут і шмат іншыя чыннікі, якія ўплываюць на гэта. Вось, таму, калі ўсё не ўзарвецца, трэба пакуль, значыць, гэты пратэст задушыць. Ну і па-шостае, можна меркаваць, што тут расійскі чыннік існуе. Расія моцна цісне. Былі розныя гіпотэзы расійскіх экспертаў, якія, спасылаючыся на некую інсайдерскую інфармацыю, казалі, што нібыта Пуцін даў Лукашенка абмежаваны час, каб навесці парадак у краіне.
Ну і гэты час уже ці то сыходзіць, ці то сышоў, і Лукашенко в гэты графік не ўкладваецца. Таму Лукашенко і паспрабаваў цяпер фарсировать вось гэтыя падзеі. Вот этими чыннікамі, гэтымі прычынамі я тлумачу такія брутальныя дзеянні, якімі дзейнічалі ўлады ў нядзелю. Я зачаплюся за апошнюю вашу тэзіс. Вы сказалі, гаворачы пра Маскву, Пуціна і нібыта там умовы, на якіх вот Лукашенко павінен там нешта паспрабаваць зрабіць з сітуацыяй у краіне, што гэта меркаванне, якое выказвалі расійскія эксперты. Вы падзяляеце яго? Безумоўна, можна сказаць, што Расія не задаволена тым, што адбываецца ў Беларусі, што Масква не задаволена і самімі пратэстамі, якія адбываюцца ў Беларусі, і тымі хадамі, якія робіць Лукашенко. Уласна, пра гэта кажуць ужо пэўныя расійскія тэлеканалы. Быў візіт кіраўніка службы вонкавай разведкі Расіі Нарышкіна, былі тэлефонныя перамовы Лукашэнкі з Пуціным. Вось, і як можна меркаваць па публічных заявах расійскіх афіцыйных асобаў, Лукашенко абяцаў збіць пратэсты не толькі вось жорсткасцю, але і спробай уцягнуць грамадства ў нейкі дыялог. Ці няхай сабе імітацыю дыялога, але акрамя сілы прапанаваць грамадству некую маркоўку, некі пернік у выглядзе ці то канстытуцыйнай рэформы, ці то абяцання ў правесці прэзідэнцкія выбары пасля прыняцця новай канстытуцыі. Але нічога гэтага Лукашенко не робіць. Ён не аб'яўляе пра канстытуцыйную рэформу. То бок нешта гаворыцца зразумела, і медыі пра гэта пішуць, но ніякага графіку, ніякіх дакладных тэрмінаў, ніякіх механізмаў прыняцця гэтай канстытуцыі ніхто не аб'яўляў. А ўж пра тое, што можа быць пасля прыняцця канстытуцыі, увогуле гаворкі няма. Таму Масква незадаволена і як бы ставіць Лукашенку пытанне. Ну, але на гэтыя пытанні, гледзячы па ўсім, ён адказаць не ў стане. Дарэчы, пра канстытуцыйную рэформу, з якой нічога не робіцца, я тут чуў такую інфармацыю, што якую агучыў нібыта вось галоўны рэфарміст беларускай канстытуцыі Васкрэсенскі, што нібыта на гэтым тыдні павінен адбыцца нейкі круглы стол, там дыялог па рэформе і гэтак далей. Вы што-нибудь чулі пра гэта і ўвогуле верыце пра што нечага можна дасягнуць на такім круглым стале, які арганізоўвае Васкрэсенскі? Не, ну, ведаеце, некія ж там размовы, некія пляцоўкі ў рэгіёнах праходзяць, дзе таксама абмяркоўваюць Канстытуцыю. Там сабіраюцца прадстаўнікі Белай Русі, БРСМ, мясцовай адміністрацыі, нешта там размаўляюць на гэтую тэму. Калі гаворка ідзе пра такі сюжэт, ну, чаму не, яшчэ раз сабрацца ў Менску тут паразмаўляць, там Васкрэсенскі, Гайдукевіч, яшчэ некія дэпутаты, прадстаўнікі Белай Русі, БРСМ, прафсаюзаў, і ў сваім коле нешта абмеркаваць. Ну, але ж гаворка-то ідзе пра іншае, гаворка пра рэальны дыялог у грамадстве на гэтую тэму. Таму я пакуль не бачу вырашэння гэтай праблемы. Тым больш, што сама па сабе ідэя правесці канстытуцыйную рэформу, яна ніяк не ўплывае на тыя масавыя пратэсты, якія адбываюцца ў Беларусі. Бо галоўнае пытанне, якое сёння выводзіць людзей на вуліцу, гэта зусім не канстытуцыя. Гэта праблема ў тым, што грамадства не прызнае вынікі выбараў, не прызнае выбрання Александра Лукашэнкі прэзідэнтам Беларусі і патрабуе правядзення новых выбараў. І канстытуцыйная рэформа на гэтае пытанне ніякага адказу не дае, і таму гэта проста спроба збіць
збіць як бы прыцэл вось гэтага народнага парадку дня, збіць той галоўнае пытанне, якое хвалюе грамадства, пераключыць яго на іншае. Вось таму я не думаю, што гэта пытанне, што гэтыя размовы пра канстытуцыйную рэформу нейкім чынам увогуле могуць паўплываць на маштаб пратэсту. Тым больш, што, бачыце, Лукашенко так ніяк нічога не тлумачыць. Хто павінен прынимаць гэтую канстытуцыю, хто павінен увогуле прымаць рашэнне наконт таго, якія змены будуць унесены. Бо сёння ж у Беларусі няма нейкіх легальных органаў улады, легітымных органаў улады, якія б маглі прыняць гэтую канстытуцыю. Прэзідэнт нелегітымны, парламент, это ўвогуле, так сказаць, смешная размова сёння пра беларускі парламент. Усебеларускі народны сход, ну гэта некая карыкатура на народнае прадстаўніцтва. А рэферэндум, рэферэндум же ж павінен праходзіць у нейкіх дэмакратычных умовах. Хто яго будзе праводзіць? Зноў Лідія Ярмошына. У гэты рэферэндум ніхто не паверыць. Таму, калі ўжо сапраўды улады хацелі б з дапамогай канстытуцыйнай рэформы прапанаваць нейкі кампраміс, то, па-першае, павінны быць вызвалены ўсе палітзняволеныя і спынены рэпрэсіі. Па-другое, гэта канстытуцыйная рэформа, гэта канстытуцыйная камісія павінна стварацца на нейкіх парытэтных, так сказаць, пачатках. Там палавіна яго сябраў прызначае Лукашенко, другую палавіну, умоўна, прызначае Ціхановская там, ці каардынацыйны савет. Праз 3 месяца прымаецца канстытуцыя, прычым дзеля таго, каб прайшоў рэферэндум, патрэбна кардынальна памяняць выбарчае заканадаўства. Вось, зноў жа на парытэтных пачатках павінны быць прадстаўнікі ўсіх палітычных сіл у краіне, там прадстаўнікі ўсіх кандыдатаў у прэзідэнты і так далей. Вось, і зразумела, што не Ярмошына павінна праводзіць. Вось. Ну і калі пасля гэтага рэферэндума па канстытуцыі праз 3 месяцы пройдуць прэзідэнцкія выбары, гэта магло быць нейкім кампрамісам, які б супакоіў краіну. Але ж нічога гэтага не робіцца, таму ўсё, што зараз гаворка пра гэтую канстытуцыйную рэформу, гэта проста адцягненне увагі ад тых грамадскіх праблем, якія сёння існуюць у краіне. Вы сказали про тое, што да, вось у рэгіёнах пратэсты амаль што сцішыліся. У Мінску яны за апошнім часам не такія масавыя, але глядзіце, 3 месяца людзі выходзяць, ужо ведаючы, што ёсць вялікая рызыка таго, што яны могуць быць затрыманыя. Калі будуць затрыманыя, гарантавана яны атрымаюць суткі. А гледзячы па дзеяннях так званых сілавікоў, не выключана, што яшчэ і збіты патрапіш туды, і людзі ўсё адно выходзяць. Іншыя ўвогуле кажуць, што не трэба звяртаць увагі на тое, што там 100 000 ці 200 і ганяцца за лічбамі. Пратэст не ў гэтым. Вось як вы лічыце, я да чаго гэта ўсё кажу, як вы лічыце, ўсё ж такі такой паказальнай жорсткасцю атрымаецца ва ўлады збіць пратэстныя настроі? Бачыце, калі мы кажам пра нейкі пэўны спад пратэстаў, у тым ліку ў Менску, то на яго дзейнічаюць розныя чыннікі. І вось гэты рэпрэсіі, маштаб рэпрэсіі, жорсткасць, гэта толькі адзін чыннік. Акрамя таго, дзейнічаюць і іншыя чыннікі. Людзі проста стаміліся. І ўвесь час трымаць грамадства ў такім напружаным мабілізацыйным стане цяжка. Для гэтага трэба сапраўды нейкі такі эмацыйны пад'ём. І на гэтым пад'ёме эмацыйным доўга чалавек трымацца не можа. Вось. Таму натуральная стомленасць людзей, гэта таксама ёсць фактар, які ўплывае. Ну і зноў жа тое, што пакуль вось 3 месяцы гэтыя пратэсты адбываюцца і канкрэтнага плёну яны не даюць. Рэжым не пахіснуўся, рэжым не пайшоў на саступкі,
наадварот, рэжым узмацняе рэпрэсіі. Вось, все это таксама уплывае на маштаб пратэсту. Але калі казаць у будучым, то я б устрымаўся ад адназначнай ацэнкі таго, што пратэст як бы здуўся. Магчыма, што ён ідзе так хваляпадобна, хваля-пад'ём, хваля-спад. І вось было пасля аб'яўлення ультыматуму Ціхановскай, калі на вуліцы выйшла каля 200 000 чалавек, і гэта быў самы масавы, кажуць эксперты, марш за ўсю восень. Вось, ну, вось цяпер апошнія две нядзелі быў пэўны спад. Магчыма, што гэта часовы спад, магчыма, што зноў можа быць пад'ём. І гэтым трыгерам гэтага пад'ёма могуць быць розныя чыннікі, і эканамічная сітуацыя пагоршаная, і нейкія дзеянні ўладаў, і шмат што іншае. Таму я б паасцярогся рабіць такія далёкасяжныя прагнозы. Ну, дзеянні на вуліцах яшчэ можна зразумець, калі разганяюць вулічныя акцыі пратэсту, логіка ўлады зразумелая. Але ў апошні тыдзень мы сталі сведкам таго, як мэтанакіравана былі затрыманыя музыкі, якія гралі на дваравых канцэртах. Гэта і лідар гурту «Мутнае вока» Яўген Змушка, і вядомы саксафаніст Павел Аракелян, і барабаншчыкі, якіх затрымалі проста на рэпетыцыйнай кропцы, іншыя музыкі. Прычым вот запіс у пратаколе мяне вот іх віна просто вот здзіўляла, у чым яны аказаліся вінаватыя. І гралі музыку. Але ўсё ж таки, на вашу думку, чаму так вот, чым не дагадзілі музыкі, чаму іх так мэтанакіравана адлаўлівалі і зараз сажаюць на суткі? Ну, ідзе працэс зачысткі тэрыторыі. Улады робяць зачыстку такім чынам, каб не засталося ніводнага непакаранага. То бок зараз, калі пратэсты адбываюцца не толькі на вуліцах, яны пайшлі ў двары, ствараюцца некія дваровыя суполкі, некія чаты, там мікрараёна, дома, двара і так далей, там выступаюць вось гэтыя музыкі. Ну вось цяпер сілавікі прыйшлі ў двары. Вось, і адсюль зачысткі музыкантаў. Вось, адсюль вось гэтых дружыннікаў, які хочуць як бы нацкаваць на людзей, якія збіраюцца ў дварах. Вось учора расказвалі, як людзі ў чорным хадзілі па дварах і там таксама чагосьці шукалі ці кагосьці шукалі. Вось, то бок адбываецца зачыстка той інфраструктуры, з дапамогай якой фарміруецца вось гэты пратэст, які цягнецца 3 месяцы. Таму, калі пратэст удасца задушыць, то я думаю, што вот гэты працэс зачысткі, ён будзе працягвацца. І, як Лукашенко казаў, мы знойдзем кожнага, хто ўчастваваў хоць раз у гэтых пратэстах цягам 3 месяцаў. Я думаю, што гэта не простая пагроза, што ўлады сапраўды спрабуюць рэалізаваць гэтую ідэю. Таму хапаюць музыкаў, хапаюць медычных работнікаў, хапаюць зорак, так сказаць, вялікага тэатра, спартоўцаў і так далей, і так далей. І гэты працэс будзе працягвацца, і я думаю, што колькасць рэпрэсаваных Беларусі пойдзе проста ў геаметрычнай прагрэсіі, і я думаю, што гэта толькі пачатак. Ведаеце, от спачатку як жарт гучалі словы, што не сядзеў ні беларус. Але днямі я размаўляў з адной маладой дзяўчынай, якая мне сказала: ты ведаеш, я вот і на акцыі колькі разоў хадзіла, але вот ні разу мяне не затрымалі, і на сутках я не сядзела. І в приличном обществе неяк адчуваю сябе няёмка.
Таму што ну вот нібыта не сапраўдны беларусы сапраўды вот я гляжу такі настрой ён сапраўды зараз пануе сярод беларусаў яны не баяцца гэтага яны ганарацца фактам што ты пасядзеў за сваю грамадзянскую пазіцыю на сутках і вот што вот гэта зачыстка яна спрацуе Ну цяжка сказаць спрацуе на адзін ці не спрацуе але я звярнуў увагу што вось бачыце тых людзей якіх затрымалі мінулымі выходнымі мінулай нядзелі іх прыцягваюць да адказнасці уже не па адміністратыўным кодексе а па крымінальным і я не выключаю што гэта ідэя будзе распаўсюджвацца і далей і такім чынам большасць беларусаў можа прайсці по крымінальнаму кодексу то бок паколькі з улікам таго што сёння большая колькасць беларусаў выступае супраць Лукашэнкі то ну гэта вось такая беларуская трагедыя калі меншасць захапіўшая ўладу хоча зрабіць крымінальнікамі большасць беларускага грамадства але гэта такая трагедыя якая ў 21 стагоддзі ў сярэдзіне Еўропы ну развіваецца просто на наших вачах і я думаю што калі тэндэнцыя вось гэта працягнецца то трэба будзе будаваць канцлагеры у Беларусі бо турам калоніі Беларусі для гэтага просто не хопіць сапраўды вось я пачытаў гэтую вашу думку про тое што калі рэжым зараз пераможа то Беларусь ператворыцца у адзін такі суцэльны гулаг ну ці прынамсі сапраўды нейкія канцлагеры будуць пабудаваныя але наколькі гэта магчыма у сучаснай ва ўкраіне у сучаснай Еўропе пасярэдзіне Еўропы ведаеце мне падаецца што чым далей мы жывем у лукашэнкаўскай Беларусі тым больш мы пагружаемся ў некую цемень пра якую немагчыма было ўявіць зусім недавно я думаю што дна ніякага няма ніякіх табу няма ніякіх межаў няма сёння ў Беларусі магчыма абсалютна ўсё Вось і таму тое што падавалася спачатку ну такое не можа быць ну высвятляецца што можа быць высвятляецца што ў момант калі у краіне вострая фаза ковіда калі не хапае медыкаў вось у нядзелю 57 чалавек медыкаў былі затрыманы адпраўлены так сказаць у месцы затрымання Ну вось ці вось студэнтаў якіх не пускаюць у краіну ну хто мог падумаць што беларускіх грамадзян можна не пусціць у Беларусь это ж парушэнне і канстытуцыі і ўсіх законаў но тым не менш прычым на падставе вуснага загаду Лукашэнкі вуснага загаду памежнікі не пускаюць грамадзян Беларусі у Беларусь ну прававы абсурд ну так права як інстытут у Беларусі фактычна ліквідавана гэтымі 3 месяцамі. Таму я думаю, што да дна яшчэ вельмі далёка. А ў такім выпадку вот увогуле ці ёсць сэнс пра нейкія там канстытуцыйныя рэформы, пра нейкую новую канстытуцыю ці яшчэ пра нешта гаварыць, калі мы відавочна бачым, як кажуць юрысты і адвакаты, права не працуе, законы не працуюць, канстытуцыя не працуе гэта канстытуцыя. Дык што нам пісаць новую, дзе гарантыя, што яна будзе працаваць? Конечно, я згоден з тым, што спачатку аднаўлення народаўладдзя, спачатку вяртання ўлады народу, спачатку аднаўлення права і закону, ну і толькі потым ужо можна і пра канстытуцыю разважаць, і пра новыя выбары, парламенцкія, прэзідэнцкія і так далей. Я з гэтым згоден.
Можа быць, крыху яшчэ да міжнароднай тэмы, ну і можа быць перш расійскі варыянт. Я вярнуся да вашых слоў пра тое, што не выключана, што былі пастаўлены Крамлём, Пуцінам, Лукашэнку пэўныя умовы, пэўныя часавыя абмежаванні, калі ён павінен нешта зрабіць, там суцішыць сітуацыю ў Беларусі. Ён гэтага не можа зрабіць, пэўныя, можа быць, патрабаванні і абяцанні, якія даў некалі, зараз і не хоча выконваць. Чым гэта пагражае? Ну, бачыце, калі ў першыя дні пасля выбараў Лукашенко трапіў у вельмі цяжкую сітуацыю, ён кідаўся да Пуціна па дапамогу. І Пуцін гэтую дапамогу паабяцаў, і гэта было такім важным чыннікам падтрымкі номенклатуры Лукашенко. Таму што номенклатура глядзела на пазіцыю Крамля, і таму ў той момант сапраўды падтрымка Пуціна была важная. Цяпер Лукашенко, як ён лічыць, сітуацыю стабілізаваў, цяпер ён вядзе рэй, цяпер ён ужо ў больш лепшым становішчы. Таму цяпер ужо падтрымка Пуціна ў такіх маштабах не надта і патрэбна, што ў прынцыпе і адбываецца. То бок Лукашенко даволі смела ігнаруе ўсе прэтэнзіі з боку Масквы, ігнаруе тыя абяцанні, якія ён даваў Пуціну ў Сочы. І наконт дыялога з грамадствам, і наконт аб'яўлення графіка рэформы і канстытуцыі, правядзення датэрміновых прэзідэнцкіх выбараў. І яшчэ там былі абяцанні, як пераарыентацыя беларускіх экспартных грузаў у расійскія парты замест балтыйскіх партоў, замест партоў краін Балтыі. І там па газу дасюль, як я разумею, не поўнасцю урэгулявана пытанне і шмат што яшчэ. Ну, што можа зрабіць Расія? Ну, не даць крэдыту поўнасцю, там абяцалі 1,5 мільярда. Ну, здаецца, калі мільярда ўжо атрымалі, а засталося там яшчэ 0,5 мільярда. Ну, не даць гэтых грошай. Што яшчэ можа зрабіць Расія? Асабліва нічога. Лукашенко разумее, што Пуцін трапіў у сітуацыю, калі ў яго няма іншага выйсця, як падтрымліваць Лукашенко. Таму што Пуцін не можа дапусціць перамогі каляровай рэвалюцыі ў Беларусі. І таму будзе падтрымліваць Лукашенко, што б Лукашенко тут не вытвараў. Гэта логіка працуе, ва всякім разе, калі глядзець на тое, як расійскія афіцыйныя асобы, расійскія тэлеканалы трактуюць сітуацыю ў Беларусі. І это Лукашенко цалкам задавальняе, ну а ўсё астатняе можна, все прэтэнзіі, так сказаць, адкінуць. Ну вот тым не менш, вы прыгадалі расійскую там рэакцыю, маецца на ўвазе там СМІ, можа быць эксперты, але тым не менш, да прыкладу, даволі такі вядомы расійскі палітолог Ілья Грашчэнкоў сцвярджае, што расчараваў, скажем так, Лукашенко Кремль і, маўляў, да Новага года ён можа і не дасядзець. Ўсё ж такі розныя абсалютна настроі, і тут ізноў, як кажуць пра розныя вежы Крамля, і у кожнай свае планы, і яны самі паміж сабой спрачаюцца. Ну, бачыце, пакуль мы гаворым пра пазіцыю нейкага расійскага палітолага, калі б гэта казаў Пуцін, ці хаця б Лаўроў, ці Пескоў, тады можна было б на гэта неяк рэагаваць. Ну, а версій сапраўды шмат сярод расійскіх экспертаў. Ну, а што значыць не даседзець? І што можа зрабіць Расія, каб зрынуць Лукашенко? Я з цяжкасцю уяўляю, хіба што нейкія радыкальныя спосабы. Не думаю, што Расія на гэта пойдзе. Таму, бачыце, расійскія эксперты, якія глядзяць на свет, так сказаць, з пазіцыі сваёй вялікай дзяржаўнасці, перабольшваюць значэнне і ўплыў Расіі.
на постсавецкую прастору, а тым часам якраз апошнія падзеі паказваюць, што не такая уж эта роля і вялікая. Вот і падзеі там у Кыргызстане, і падзеі, канфлікт паміж Азербайджанам і Арменіяй, як і падзеі ў Беларусі сталі даволі нечаканымі для Масквы, і яны ў пэўнай сэнсе Масква ў разгубленасці, як на гэта рэагаваць. Таму не варта перабольшваць пазіцыю Крамля. Заакіанская яшчэ тэма. Ну, нібыта ўсё ж такі Байден будзе прэзідэнтам ЗША, і я ўжо не адзін раз чуў такое, што для Беларусі незалежнай і суверэннай ўсё ж такі Байден лепш, чым Трамп. Але чым лепш? Вот вы бачыце нешта, штосьці ад зменаў у ЗША для нас зменіцца? Ну, бачыце, беларускія афіцыйныя асобы, асабліва афіцыйныя, скажем, палітолагі, афіцыёзныя журналісты любяць гаварыць, што амерыканскія прэзідэнты, амерыканскія палітыкі, наўрад ці большасць з іх нойдзе Беларусь на карце свету. Да? Ну, вось калі казаць пра Байдена, то Байден дакладна ведае, дзе Беларусь. Бо ён вельмі шмат займаўся Украінай, ён не адзін раз быў ва Ўкраіне, ну і зразумела, што ўжо суседку Украіны, Беларусь, ён на карце дакладна пазнае. Ну, это так, штрых. Вось. Но я думаю, што сапраўды пры Байдене палітычная вага Беларусі ў замежнай палітыцы ЗША будзе вышэйшая, чым пры адміністрацыі Трампа. Бо для дэмакратаў праблема праў чалавека, праблема дэмакратыі ў свеце больш важная, чым для адміністрацыі Трампа. А ў Беларусі якраз вось гэтая праблема сёння якраз на парадку дня, таму увага да беларускай тэмы, крытыка пазіцыі Лукашенка, я думаю, будзе большая пры новай адміністрацыі прэзідэнта. Якія практычныя наступствы гэта будзе мець? Ну, гэта іншае пытанне. Бо сапраўды рычагі ўплыву ЗША, увогуле Европы, увогуле Захада на беларускія падзеі, на беларускія рэаліі не такія ўжо і вялікія. І ў гэтым праблема. Ну, магчыма, будуць санкцыі, магчыма, будуць вяртання да сектаральных санкцый, калі там былі санкцыі супраць Белнафтахіма, іншых беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў. Вось, я такога таксама не выключаю. Вось, але які гэта будзе ўплыў рэальны? Ну, а зноў жа, гэта будзе моцна залежаць ад таго, што будзе тут адбывацца ў самой Беларусі. Калі тут сапраўды будуць падзеі развівацца вельмі драматычна, калі пратэсты будуць нарастаць, іх разгон таксама будзе ўзмацняцца, ну, это адна сітуацыя. Калі ў Беларусі ўсё будзе ціха, спакойна, ну, такі рэакцыя з боку ЗША будзе такая фармальная, на ўзроўні нейкіх заяваў чыноўніка дзярждэпартамента. Ну і на заканчэнне, ўсё ж такі вашае аналітычнае меркаванне, як далей будуць развівацца падзеі? Ну, бачыце, з такім пытаннем трэба звяртацца хутчэй да астролагаў. Астролагі ўсё ведаюць, што будзе, як будзе, з кім што будзе. Вось. Пакуль мы можам сказаць, што зразумела, вяртанне Беларусі да той сітуацыі, якая была паўгода таму, пра што казаў, дарэчы, недаўно Лукашенко, ўжо не будзе. Беларусь змянілася, Беларусь ніколі не вернецца назад. Вось, і з гэтай новай Беларусю давядзецца мець справу існаму палітычнаму рэжыму. Зразумела, што ён будзе спрабаваць усё задушыць, усё закатаць у асфальт. Магчыма, што часткова гэта і атрымаецца, ну, але гэта не будзе вырашэннем беларускага палітычнага крызісу. Бо беларускі палітычны крызіс мае свае прычыны, і пакуль гэтыя прычыны не ліквідаваныя, ён будзе працягвацца.
У якой форме? У форме масавых пратэстаў, ці ў форме вострага палітычнага, вострага эканамічнага крызісу і нейкіх сацыяльных, працоўных канфліктаў, ці ў выглядзе нейкіх канфліктаў на міжнароднай арэне, бо бачыце, фактычна заходні вектар беларускай замежнай палітыкі ліквідаваўся. Вось. То бок адбыліся за гэты час такія драматычныя змены, якія не дазваляюць Беларусі так проста і спакойна вярнуцца да таго, што было, пераадолець гэты палітычны крызіс, не ладзячы ніякіх сур'ёзных і прынцыповых пераменаў. Таму я думаю, што беларускі крызіс – гэта сітуацыя перманентная і на доўгі час. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што мы размаўлялі з палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам. Дзякуй вялікі. Зміцер Лукашук для вас працаваў.